выконуем працяг лялечнага спектаклю па матывах беларускай народнай казкі «Пых». Вось і бабка вырашыла пайсці ў агарод. Пчелки гудять, ды комарики звенять. А вось капустка, якая цудоўная, выросла. А вось і бурачки, якія добрыя сёлета урадзілі. А вось і моркаўка, якая кусцістая, будзе вельмі салодкая. Будем свою унучку Аленку частаваць. А вось і рэпка, якая кругленькая ды жоўценькая. Зараз я яе з зямлі достану, і нема ж тут ніякага звера. Бабка нагнулася, каб рэпку выцягнуць, а з баразны як зашипіць на яе хвосцік. Ой! Ці не гэта бабка, ці не за рэпку ты прыйшла? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой, што гэта за звер тут у траве? Хто? Хоць бы не з'еў ж ён мяне! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Спалохалася бабка, ды бегчы. Бегла яна міма морквы, міма бурачкоў, міма капусты. Ледзь-ледзь да хаткі дабралася. Села на лаўку, цяжка дыхае, а дыхацца не можа. Ой, дядок, твоя правда. Хтосьці там под кустом сядзіць, такі страшны, ды сапе. Ой, я ж ледзь-ледзь, мне ж давялося уцячы. Ой-ой-ой-ой. Я табе казаў, не хадзі туды. Паглядзела на дзедку з бабкай унучка Аленка, пашкадавала іх і кажа: Не хвалюйцеся, дзедка да бабка. Я прынясу вам зараз рэпку. Ой, Аленка, Аленка, не трэба табе туды ісці. не трэба ісці. Там звер жыве страшны. Вельмі страшны. Не ходи, Аленка. Детка, бабка, я худенько вярнуся. Сёння раніцай я градкі полівала, нікога там не бачила. Ой-ой-ой. пайшла Аленка у агарод. Ішла і прыйшла да таго месца, дзе рэпка расла. І толькі яна нахілілася, каб рэпку выцягнуць, а з градкі як зашипіць на яе хвосцік. Ці не Аленка гэта, ці не пра рэпку яна прыйшла? Засмяялася тут Аленка і як крыкне звонкім галаском: Так, гэта ты? Боже! Так во каго бабка з дзедкам сёння испугаліся. А на градзе хтосьці зноў як запыхціць. Ах ты, Боже, колючий! Гэта ты дзядулю з бабулі на палоху? Да з агарода іх пагнаў. А вожык выцягнуў востры носік і зноў пыхкае. Гэта ты, Аленка, а я цябе кожную раніцу бачыў на агародзе, калі ты градкі палівала, палола, і я цябе не палохаў, і твае градкі сцярог. Дзякуй табе, Боже, але сёння я прыйшла рэпку вырваць, дзядулю пачаставаць кашаю з рэпкай. Пацягнула Аленушка рэпку раз, пацягнула другі,
і третій, і витягнула рибку. Де такую великую, круглую, де жовтенькую. Узяла Аленка рибку, вожика у фартушок посадила и побегла додому. Бегла мимо морквы, мимо капусты, мимо бурачков и прибегла додому. А насустрач ёй дедка з бабкой. Бабулька, треба бігти, де Аленку рятувати. Худшей треба рятувати. Як же ж ми її одну відпустили, та худшей. Ой, гляди. Не Аленка ж наша ж вернулася. Аленка вернулася. Не хвилюйтеся, бабка і дедка. Я уже иду, зустрокайте нас. Ой, а что это? Рыбка? А ось вам і рибка. Ой, як добре. Радовались Ой, як же дедка ж з бабкой. добре. Ну и внучка у нас. Ну и Аленка. Молодчина, девчинка. Аленка, а як же ж ти звір? Опик страшний. Чи не спалохалася ти його? Раскрыла тут Аленка фартушок. А ось вам і пих-пих. Ой, я дома ж это ж ложик. Ой, Цятуля, а ми з тобою зовсім спалохалися. Ты молодчина, Аленка. Ну и отважная девчинка. Ну і працавітая дівчинка. Такую рибку виростила. Усім хопить. До побачення, маленькі глядачі.